єсть Петр чилі опока, і на тей опоце збудуємо і костюл, а брами пекельного не przemogą. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Chwała Tobie, Panie. У той час прийшов Єзус у межі Цезареї Філіпової і питався у вучнях своїх, кажучи: «Ким люди лічать Сина Чоловічого?» Яни ж сказали: «Одни Яном Хрестителем, другие Шилею, а іншие Єремією чи одним з пророків». Ён каже їм: «А ви ким лічите мене?» Симон Петр відказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». Тоді Єзус сказав йому отказ: «Щасливий ти, Симоне, сын Йоновы, бо не тіло і кров тобі відкрили гэта, але і Отец мой, який у небесах. І я кажу тобі, що ти Петр, скала, і на гэтай скале я побудую костел мой, і брамы пекельныя не перамогуць яго. І дам табе ключы валадарства небеснага, і што звяжаш на зямлі, тое будзе звязана ў небе. А што развяжаш на зямлі, тое будзе развязана ў небе». Тады загадаў вучням сваім, каб нікому не казалі, што ён Месія. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Дарагія браты і сёстры, сёння вельмі багатая ў змест літургія слова, і здавалася б, яны вось гэтыя відавочныя моманты, бо пытанне Езуса да вучняў, кім людзі лічаць Сына Чалавечага. Напэўна, гэтае пытанне гучыць і для кожнага з нас, кім мы лічым Сына Чалавечага, кім Езус Христос з'яўляецца для нас у асабістым жыцці. Другі момант – гэта пераказанне улады апосталу Пятру: «Ты, Пётр, скала, на гэтай скале пабудую мой касцёл». Але хацеў бы сёння крыху звярнуць нашу увагу і на іншае чытанне, таму што, вядома, як паяўляецца такая Евангелія, мы найчасцей засяроджваем сваю увагу менавіта на ёй, а іншыя тэксты нам крыху уцякаюць. І хацеў бы пачаць з другога чытання: «О глыбіня багацця і мудрасці і пазнання Бога, якія неспасцігальныя прысуды Яго і нязведаныя шляхі Яго. Бо хто спазнаў розум Пана? Або хто быў дарадцам ягоным? Або хто даў яму раней, чым атрымаць адплату?» Дарагія браты і сёстры, гэта чытанне, у гэтым чытанні апостал Павел на пачатку ён тлумачыць менавіта планы Божыя. Ён тлумачыць пра тое, што Бог выбраў адзін народ, народ Ізраілю, на якім здзяйсняліся планы Божыя. Але ён таксама тлумачыць, што менавіта гэты народ, які быў пачаткам збаўлення паўсюднага ўсіх людзей, усіх народаў. Далей гучаць такія словы, якія таксама былі ў літургіі на гэтым тыдні: «Бо Бог усіх паддаў пад уладу граху, каб усім аказаць сваю міласэрнасць». І далей Павел кажа менавіта тое, што мы пачулі: «О глыбіня багацця і мудрасці пазнання Бога, якія неспасцігальныя прысуды Яго і нязведаныя шляхі Яго. Бо хто спазнаў розум Пана?» Мае дарагія, апостал Павел вельмі выразна кажа, што мы, як людзі, не можам думаць катэгорыямі Бога. Для нас усё, што мы бачым, яно заўсёды будзе выглядаць не так, як для Бога. Таму што
ну, скажем такое слово модное, экзистенциально мы знаходзімся ў розных пазіцыях. Бог бачыць гэты свет зусім іначай, не так, як мы. Як павучае нас Святое Пісанне, Бог не мае часу. Рэальнасць у Бога не так, як у нас ідзе. У нас заўсёды ёсць гэты, праўда, радочак. Было, ёсць і будзе, праўда? У Бога нема гэтага. Бог перажывае гэтую рэальнасць зусім іначай у адзін момант. Ён іначай глядзіць, ён іначай разважае. Мы заўсёды глядзім са свайго пункту гледжання. І як не раз гэта бывае, праўда, ну, я думаю, у кожнага было. Нешта там адбылося, нейкія падзеі, мы тут разнерваваліся, а чаму той чалавек зрабіў так, а чаму ён так паступіў, ай-яй-яй-яй, і мы тут ужо такія накручаныя, а потым прыходзіць гэты чалавек і пачынае тлумачыць, чаму ён так зрабіў. Ну і мы так раз, ну і праўда, і відавочна, ну і мы б так, напэўна, зрабілі ў той сітуацыі, але мы бачым, што яго пункт гледжання зусім іншы. Мы заўсёды глядзім са свайго пункту гледжання. І менавіта з гэтага пункту гледжання мы бачым нашу гісторыю, падзеі свету, якія адбываюцца. Мы глядзім з нашага пункту гледжання, з нашай пазіцыі, з тым навязкам перажыванняў, якія мы вынеслі са свайго дзяцінства, якія мы перажываем. Мы глядзім з пункту гледжання той сітуацыі жыццёвай, у якой мы знаходзімся сёння, той канкрэтнай працы, якой мы выконваем, той жыццёвай пазіцыі, у якой мы знаходзімся, тога дастатку, у якім мы знаходзімся. І гэта ўсё робіць якісьці ўплыў на нас і на наш погляд на жыццё. Мы яго бачым так ці іначай. І пробуем разважаць з гэтага. І, мае дарагія, вельмі часта мы спатыкаемся з такімі сітуацыямі, калі становіцца складана. Калі становіцца складана, гледзячы на гэтае жыццё, упісваць прысутнасць Бога туды. І тады з'яўляецца пытанне, а дзе ж гэты Бог? Праўда? І з'яўляецца другое пытанне. Ну, бо калі Бог быў бы на самай справе, як часам людзі кажуць неверуючыя, каб Бог быў бы, то гледзячы на тое, што і як адбывалася ў маім жыцці, ён не спаслаў бы мне тое ці іншае выпрабаванне, альбо не дазволіў бы мне апынуцца ў той ці іншай жыццёвай сітуацыі. І, мае дарагія, і апостал Павел сёння гаворыць, што гэта зусім не так. Бо мы не ведаем розум Бога. Мы не ведаем шляхі Яго. Мы у нашай веры можам быць толькі упэўненыя, што ў гэтых завіраваннях людскога жыцця, у гэтых вельмі часам складаных, незразумелых і цяжкіх сітуацыях Бог, напэўна, якосці прысутнічае. Бог прысутнічае і клапоціцца пра кожнага з нас. Як для нас можа быць незразумела? Для нас можа быць незразумелы ў той жыццёвай пазіцыі, у якой мы знаходзімся сёння, той шлях, якім Бог вядзе сёння кожнага з нас. Заўважце, вельмі простая сітуацыя, часам, праўда, маці, якая перажывае за сваё дзіцё, або проша ксендза, або тое часам расказваюць, або п'е, або гэта, а я ўжо і малюся, а што мне зрабіць? І нам вельмі цяжка часам зразумець, што Бог таксама любіць гэтага чалавека. Але тыя выпрабаванні, праз якія ён праходзіць, яны могуць быць яму неабходныя. Мае дарагія, цяжкасці – гэта таксама частка нашага жыцця. Клопаты, перажыванні, пакуты, боль. Гэта тое, праз што мы ідзём да вызначанай мэты, да мэты вечнага жыцця.
Мои дарагія, мы, як людзі, часта у гэтай сваёй жыццёвай пазіцыі і ў гэтым сваім поглядзе такім упэўненым бываем вельмі упартыя. І нас вельмі цяжка пераканаць. Многія з нас вельмі розныя людзі. Заўважце, таксама як дзеці, праўда. Аднаму сказаў, і ён зрабіў. Другому сказаў, раз, другі, трэці, пяты, дзесяты, і ён не зробіць. Ну, цяпер, прабачце, не модна, але розгу, вітку, бізун, як гэта даўней было, цяпер кажуць, гэта не педагагічна, але даўней працавала, праўда? Даўней працавала якосці. І не таму, каб прынізіць, не таму, каб пабіць, не таму, каб, як цяпер можна сказаць, сламаць его індывідуальнасць. Не. Але для таго часам, каб навучыць. Таму што, як мне адна мама говорила, я со сваёй дочерью договариваюсь. Я говорю, як? Як ты можешь договориться с дзіцём, которому 4 гады, который не ацэньвае рэальнасці гэтага жыцця? Яно жыве крыху на іншых момантах. Але тым не менш, але не буду казаць, як цяпер, праўда, даўней было так, як прыляцела той розгі крыху, чи бізуна, як у нас там называлі, праўда, вось, или кожанага воспитателя, і адразу якосці рэальнасць праяснілася. І ты адразу зразумеў, што тое, што кажуць тата, мама, што яно вельмі важнае. Мои дарагія, Бог падобна дзейнічае ў нашым жыцці. Часам, калі чалавеку вельмі добра, ён забываецца пра Бога. Ён забываецца пра тую рэальнасць, у якой жыве, ён забываецца, адкуль ён выйшаў, адкуль яго жыццё. Ён забываецца пра Езуса Хрыста, які ахвяраваў сваё жыццё дзеля адкуплення на збаўлення грэху. І вось калі прыходзіць клопат, калі прыходзіць сітуацыя такая, у якой рэальнасць, з якой чалавек спатыкаецца, не падуладная яму, ён не можа яе вырашыць, ён не можа гэту рэальнасць якосці перамагчы сваімі сіламі. Вось тады прыходзіць момант этой пакоры, разумення і стаць у адпаведнай пазіцыі перад Богом. Нам збоку módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć chwała swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, Ty przez jedną ofiarę Chrystusa nabyłeś sobie lud nowego przymierza. Udzielaj swojemu Kościołowi darów jedności i pokoju przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim Uchył serca. wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę ugodne to i sprawiedliwe dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże. Poznaliśmy Twoją niezmierzoną chwałę, gdy nam zesłałeś swojego Syna, aby stał się człowiekiem i wybawił nas od zguby wiecznej. W ten sposób nasze śmiertelne człowieczeństwo stało się narzędziem zbawienia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby i nasze głosy przyłączyły się do nich razem z nimi, wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosana na wysokości, błogosławiony
Zaprawdę święty jesteś Boże i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, by na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostolów Ducha Świętego. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełnić to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał, rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica ofiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i w niebo wstąpienia, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modlów tę żywą i świętą ofiarę. Wyjrzyj, prosimy na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posieleni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym, stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i męczennikami, ze świętym Michałem Archaniołem, świętym Antoniem i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, więc Twojego sługę, naszego papieża Leona, naszego biskupa Włodzimierza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swojemu, dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzysz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Wy nam wszystkim. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Do końca nas umiłował. Tyś na pustkowiu
Молимся. Милосердный Боже, przywróć nam pełne zdrowie duszy i tak nas przemień swoją łaską i wspieraj, abyśmy zawsze mogli się Tobie podobać przez Chrystusa, Pana naszego. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем панядзелак 24 жніўня свята святого Бартламея Апостала. Серада 26 жніўня успамін Найсвяцейшай Панны Марыі Чэнстахоўскай. Урачыстае святкаванне ў нашай парафіі распачнем у аўторак вігілійным чуваннем. Парадак чування будзе наступны. Пасля святой імшы о гадзіне 18:30 будзе выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту і адарацыя да 23. Падчас адарацыі апель Марыйны ў 22 гадзіны, у 23 акафіст, пасля акафісту частка ружанца у касцёле. Апоўначы святая імша Марыйная пастэрка. Галоўная святая імша о гадзіне 12 у сераду, якую ўзначаліць ксёндз Марцін Лудзіч, новопрэзбітар нашай гродзенскай дыяцэзы. Пасля святой імшы эўхарыстычная працэсія, пасля працэсіі атрымаем ад ксяндза прыміцыянта благаслаўленне прыміцыйнае. Іншыя святыя імшы ў гэты дзень адбудуцца о гадзіне 9 і 18:30. Вячэрняя святая імша ў 18:30 складковая з просьбамі да Маці Божай Чэнстахоўскай. Чацверг 27 жніўня ўспамін святой Монікі. Пятніца 28 жніўня ўспамін святого Аўгустына, біскупа і доктара касцёла. Субота 29 ўспамін мучаніцтва святого Яна Хрысціцеля. У наступную нядзелю святая імша о гадзіне 12 будзе цэлебравацца за дзяцей і моладзь, якія распачынаюць новы навучальны, акадэмічны і катэхетычны год. Запрашаем усіх дзетак сардэчна. Таксама пасля святой імшы адбудзецца абрад асвячэння школьных прыналежнасцяў, рюкзакоў, кніжак, дзённікаў. Каб добрыя адзнакі там былі, правда. Але мы ўсе дакладна ведаем, што добрыя адзнакі тады, калі вывучыў. Вось. У верасні таксама распачнецца запіс дзяцей на катэхізацыю, на урокі рэлігіі. У наступную нядзелю дакладна аб'явім даты, калі можна будзе запісаць дзяцей на рэлігію. Да сакраменту сужанства у нашай парафіі рыхтуецца Млыноўскі Максім, Герудзіана, абодва ашмяны, аб'ява 3. Хто ведае пра якія-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовых душпастараў. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла, нашай парафіі. Таксама дзякую за ахвяры, якія прыносіце на плебанію, садавіну, гародніну, за ўсё тое, чым дзеліцеся. Няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. Таксама сёння хацеў бы шчыра прывітаць у нашай парафіі ксяндза Олега Кудэрка, якога ксёндз біскуп скіраваў на служэнне ў нашай парафіі вікарым. Будзе разам з намі мадліцца, таму даручаю яго вашай малітоўнай апецы, сардэчна вітаю. Спадзяюся, што будзе добра сябе пачуваць у нашай супольнасці парафіяльнай. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Святлана Амбражевіч, 42 гады, Владзімір Пашніковіч, 55 гадоў, Пётр Баршэўскі, 60 гадоў, Віктор Міхневіч, 81 год. Вечны адпочынак рачым даць Пане. Даверым новоразпачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай. По Твою оборону. Ciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas.
Столькі было б аб'яваў, жадаю ўсім добрага адпачынку сёння, таксама плённага тыдня працы, праз хвіліну благаслаўлення, а пасля благаслаўлення навенна да Маці Божай Чанстахоўскай перад урачыстасцю, на якую яшчэ раз сардэчна ўсіх запрашаю. Пан з вами. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Miała Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, a przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, a przyszedł czas. Марыя, ты з любоўю і клопатам вяла маладога Езуса сцежкамі зямнога жыцця, аберагаючы яго і падтрымліваючы. Мы ўслаўляем Цябе за Тваё адкрытае і вечна маладое сэрца, якое выдатна разумее імкненні, ідэалы, але і страхі маладых людзей. Мы хвалім Цябе за Тваю выхаваўчую любоў, якая не навязвае, а далікатна запрашае ісці за добром. Будзь услаўленая, як маці прыгожай любові, якая натхняе маладыя пакаленні на вялікія шляхетныя ўчынкі. Маці ўсіх людзей і народаў, заступіся за нас перад Тваім Сынам. Паўтараем. Заступіся за нас перад Тваім Сынам. Выпрасім мудрасць, мужнасць і чыстыя праведныя сэрцы для моладзі і дзяцей з кожнага народа на зямлі. Заступіся за нас перад Тваім Сынам. Дапамагай маладым людзям знаходзіць у жыцці сапраўдныя каштоўнасці, захапленні і сэнс, аберагаючы іх ад нігілізму і пустэчы. Заступіся за нас перад Тваім Сынам. Просім аб бяспечнай будучыні для маладога пакалення, доступе да адукацыі, працы, развіцця незалежна ад сацыяльнага статусу. Заступіся за нас перад Тваім Сынам. Аберагай моладзь ад разбуральнага ўплыву маніпуляцый і лжывых ідэалогій, гвалту і залежнасці ў лічбавым свеце. Заступіся за нас перад Тваім Сынам. Дай ім мужнасць будаваць свет, заснаваны на праўдзе, любові, экалогіі, братэрстве і ўзаемнай павазе. Заступіся за нас перад Тваім Сынам. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen.
О ласкавая, міласэрная, яснагурская маці ўсяго чалавецтва, стаім перад Тваім абліччам, аб'яднаныя ў малітве, як дзеці аднаго Бога, вышэй за ўсе падзелы, межы дзяржаваў і адрозненні культур. Ты, якая з любоўю глядзіш на кожнага чалавека, прымі нашае услаўленне і прадстаў Твайму Сыну Езусу Хрысту маленні, якія мы ўзносім за ўвесь свет. Маці ўсіх народаў, давяраем Твайму безаганнаму сэрцу усю зямлю, наш супольны дом. Ты ведаеш страхі сучаснага чалавека, трывогі грамадства і боль раздзёртых канфліктамі айчын. Просім Цябе выпрасці свету дар трывалага міру, заснаванага на справядлівасці, праўдзе і братэрстве. Няхай знікнуць з чалавечых сэрцаў ненавісць, забабоны і жаднасць, а месца іх зойме ўзаемная павага, эмпатыя і салідарнасць з самымі слабымі. Будзь прытулкам для церпячых, надзеяй для тых, хто сумняваецца, апякункай для сем'яў, кіраўніцай для маладога пакалення. Навучы нас жыць у любові і прабачэнні, каб мы кожны дзень будавалі свет больш чалавечны і бліжэйшы да Божых запаведзяў. Вазьмі пад сваю мацярынскую апеку нашае мінулае, сучаснасць і будучыню. Вядзі нас бяспечна праз буры гісторыі і не дазволь, каб чалавецтва страціла сваю годнасць і дарогу да Бога. О ласкавая, о міласэрная, о салодкая Панна Марыя, яснагурская пані і маці наша. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Марія Королева наша, Марія Королева наша, єстем при Тобі, пам'ятам о Тобі і чувам на кожний час. Єстем при Тобі, пам'ятам о Тобі і чувам на кожний час. Марія Королева наша, Марія Королева наша, Тебе просimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas. Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. Ja Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.